Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Уночак. Сёння мы пагаворым пра Івана Шамякіна. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Андрусь, давайте пачнем з цікавай гісторыі. Ён быў чалавекам, які пісаў абедзвюма рукамі. Вельмі цікавы момант, што пра яго казалі. Ён напісаў столькі шмат твораў, таму што адначасова пісаў правай і левай рукой. Са школьнага часу у яго была такая звычка. Калі ён браў асадку ў правую руку, то пальцам левай ён падпіхаў сваёй правай руцэ, і такім чынам гэта звычка яго захавалася фактычна да апошніх дзён, калі ён ужо пісаў свае апошнія творы. Таму ёсць такі цікавы момант. З аднаго боку кажуць, што гэта такі унікальная рэч, такая спецыфіка унікальная Івана Шамякіна, а з іншага гэта такі быў сімвал таго, што ён сапраўдны пісьменнік. Кожная рука мае ўдзел у працы. Галоўныя моманты біяграфіі. Ёсць шэраг такіх працаў напісаных, тут акрэслім толькі асноўныя. Нарадзіўся ён у 1921 годзе у вёсцы Карма сучаснага Добружскага раёну Гомельскай вобласці. Нарадзіўся у сям'і лесніка. Вельмі цікавы момант, што ягоная маці, яна паходзіла са старавераў. Кармянскі сельсавет, вось гэтая частка Добружскага раёну, яна была такой стараверскай часткай, і казалі, што была вельмі строгая дысцыпліна ў сям'і. Дысцыпліна ў якім плане? Што дзеці і бацькі, яны былі вельмі працавітыя і пазбаўленыя заганных звычак таго часу, такіх як гультайства, лянота і іншае. Скончыў там школу, пазней была вайна, ён удзельнічаў у ваенных дзеяннях у Мурманску спачатку, пазней на тэрыторыі Польшчы, на тэрыторыі Германіі. Доўгі час ён быў у войску, і ўжо толькі ў 1948 годзе ён прыехаў у Беларусь, у Мінск, атрымаў адукацыю, філалагічную адукацыю і стаў галоўным рэдактарам некалькіх выдавецтваў, некалькіх часопісаў на працягу, быў сакратаром Саюза пісьменнікаў у 60-е, 70-е, 80-е гады. Таксама Іван Шамякін удзельнічаў у працы Верхоўнага Савета БССР, быў дэпутатам і нават старшынём. Браў удзел у Генеральнай асамблеі ААН як прадстаўнік ад Беларускай ССР і атрымліваў шэраг дзяржаўных узнагародаў. На працягу свайго жыцця ён напісаў больш за 12 раманаў. Гэта 30 аповесцяў, 80 апавяданняў вялікіх, 10 п'есаў. Ён быў адзін з самых такіх пладавітых беларускіх пісьменнікаў. Памёр у 2004 годзе, пражыўшы 83 гады. Творчы шлях Івана Шамякіна. Трэба адзначыць, што першыя свае творы ён напісаў у пасляваенны час, і былі яны прысвечаныя вайне, ваенным падзеям. Асабліва яго цікавіла гісторыя мінскага падполля. Мінскае падполле ў той час, а гэта былі 40-е, 50-е, 60-е гады, ягоная гісторыя была ці то засакрэчана, ці то яна была непоўна апісана. І вось ён імкнуўся раскрываць гэта і гістарычна, і па-мастацку. Напрыклад, вось ягоны раман «Сэрца на далоні», гэта ўжо 60-е гады, і ён пісаў, што ён пачынаецца ўвогуле раман з таго, што трэба перапісваць гісторыю мінскага падполля, таму што там былі шмат людзей, якія былі названыя здраднікамі, яны не былі здраднікамі, а тыя, хто не быў у такіх партыйных спісах, іх імёнаў не можна было ўзгадваць. Але 20-й з'езд КПСС, 56 год, вызвалення вось такой ад сталінскай цэнзуры дало магчымасць узгадаць новыя прозвішчы. Ён вось па-мастацку апісвае, як вось гэта рабілася, аднаўленне памяці.
памяці пра мінскае падполле. Таксама творчасць яго тычылася вядомых такіх актуальных падзеяў. Ён быў пісьменнік, які пісаў на злобу дня, пісаў там «Атланты карыятыды», «Не возьму твой боль», там вось гісторыя пасляваеннага жыцця, ваенная і пасляваенная рэчаіснасць, калі сутыкаюцца ўжо у пасляваенным пакаленні. Ён напісаў таксама гістарычны раман «Великая княгиня» пра шлюб Алены Іванаўны з вялікім князем літоўскім Александром Ягайлавічам, канец 15 стагоддзя. Ён быў чалавекам, які імкнуўся паказаць жыццё ў такіх складаных умовах, і разам з тым ён быў белетрыстам. Вельмі шмат напісаў, і яго кажуць, што вельмі проста чытаць. Па накладах, напэўна, самы пладавіты беларускі пісьменнік. 25 мільёнаў асобнікаў твораў прыжыццёвых выйшла з-пад яго пяра. Это гіганцкі для беларускай пісьменніка наклад. Раскажыце пра галоўную працу жыцця Івана Петровича. Гэта пенталогія яго пад назвай «Трывожнае шчасце». Ён вось прасачыў жыццё сям'і, жыццё маладых людзей, і пры тым, што гэта аўтабіяграфічная аповесць. Ён казаў, што большасць сваіх твораў гэта аўтабіяграфія. І вось «Трывожнае шчасце» ён спачатку не думаў пісаць, але пасля адна за адной пачалі пісацца вось гэтыя аповесці. Галоўная гераіня Саша Траянова, яна праходзіць праз розныя такія падзеі. Гэта гісторыя ягонай сям'і, ягонага шлюбу, ягонага вось кахання, і разам з тым у беларускай літаратуры гэта першая пенталогія, якая была напісана па-беларуску і выйшла на тэрыторыі Беларусі. Андрусь, Іван Шамякін быў савецкім чалавекам. Эвалюцыя поглядаў. Эвалюцыя поглядаў яна была даволі значная. У час ужо заканчэння савецкай эпохі ён пачаў пераасэнсоўваць тыя падзеі, якія адбываліся. Ён казаў, што вельмі вялікая праблема была ў тым, што і беларускія пісьменнікі, і беларуская інтэлігенцыя яны будавалі савецкі вобраз беларуса. А гэта толькі адзін з такіх аспектаў. Ён казаў, што ў пэўны час ён, як і Машэраў, напісаў сваім дзённікам, мы ўсе былі зашораныя. І вось у 90-е гады гэта былі часам такога пераасэнсавання свайго жыцця. Што раіце пачытаць? Напэўна, для мяне сама цікавасць гэта «Сэрца на далоні». Калі пераасэнсаванне было першае ў ягоным жыцці, эвалюцыя, гэта пасля 20-го з'езду. Калі, адкрываючы гісторыю мінскага падполля, ён разумеў, што гісторыю трэба пісаць паўнавартасна і поўна. І вось гэта ён паказвае праз лёс аднаго мінскага кардыёлага, які прыйшоў да пэўных высноваў свайго жыцця праз выпрабаванне. Іван Шамякін быў чалавекам адналюбам. Са сваёй жонкай Марыяй яны пражылі 58 гадоў. У Івана Петровича было абавязковае правіла: апрануў пінжак, павяжы гальштук. Шамякін першым з беларускіх пісьменнікаў падтрымаў высланага ў Сібір Янку Скрыгана. Пасля рэабілітацыі першай сустрэчы паэт сказаў: «Ты мой брат». Чалавек слова павінен быць чалавекам справы. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!